Беларускі літаратуразнаўца і пісьменнік Іван Штейнер прадставіў навуковаму асяроддзю сваю новую кнігу. Выданне пад назвай «Голад. Валадар над усім» прысвечана ўвасабленню аднаго з галоўных пачуццяў, уласцівых чалавеку, як жывой істоце. Іван Штейнер – доктар навук, прафесар, член-корэспандэнт Міжнароднай акадэміі навук Еўразіі. Ён аўтар шматлікіх навуковых і літаратурных работ. Удзел у абмеркаванні новага выдання прынялі выкладчыкі і студэнты ГДУ імя Францыска Скарыны, а таксама навукоўцы, філосафы, багасловы і супрацоўнікі бібліятэк. Кніга адлюстроўвае канцэпт голаду ў беларускай і сусветнай літаратуры. Пачынаючы ад Біблії, эпохі сярэднявечча і да нашых дзён, Іван Штейнер прааналізаваў, што прадстаўляе сабой такое пачуццё, як голад, і як яно ўплывае на творчасць, дзейнасць і жыццё чалавека. Зроблены такі вот гэты аспект паглядзець, як уплывае на мастацкую творчасць сітуацыя, калі сам аўтар галодны, напрыклад. Як уплывае ўспрыняцце гэтай літаратуры, што можна зрабіць з чалавекам. Усё-такі як гэта чалавек, ці гэта велічна такая ўзнёслая асоба, анёл, ці ў ім нешта ёсць такое. І пачаткі, якія звязаны з жывёльным такім. Бо ў чалавеку якраз так арганічна гэта і спалучана.